Вітаю вас раніцай панядзелка. Вітаю, мои шановныя. Дзякуй, што вы далучаецеся. Дзякуй, што вы глядзіце гэта ў запісы. Вось, як заўсёды, я хачу, каб вы трошачкі пачакалі. Літаральна хвіліначку, таму што мне трэба ўнесці нейкія змены ў налады стрыму. Вось. Выходныя прайшлі трошачкі сумна. Хацелася, каб было больш, але жыццё яно такое. Не будзеш працаваць, не будзе чаго есці, праўда? А таму трэба неяк круціцца і працаваць, і кантэнт рабіць, каб вас парадаваць, каб мова квітнела і развівалася і ўсё астатняе. Сейвімся, і вось мне ўжо засталася адна толькі птушачка. Здымаем, каб мне было лягчэй назіраць за вашай рэакцыяй каментарамі. І патрошачкі будзем ужо цягнуцца наперад. Што у нас сёння запланавана з вамі? Сёння я вырашыў не рабіць нейкі тэматычны стрым, а проста пагуляць вось на гэтым поле танку, які ў мяне ёсць, так? Каб паздымаць зорачкі, каб паспрабаваць атрымаць нейкае задавальненне. Тут, канешне, мне не хапае Е-75, калі што з Е-50, мои улюбленыя танкі, але я лічу, што гэтым акурат такі можна задацца і зараз. Вось, ну, тут адзначым як асноўны адзін і давай другі дзе. Вось ён мы, добра. Вось і ўсё. Вось мы іх дадалі і будзем круціцца і катацца. Як заўсёды, мы пачнем з пракачачкі. Так. Гэта не качачка, калі што, гэта пракачка. Вось, вельмі розныя рэчы, таму мы проста пачнем з рэзервамі, ўсё як належыць. Калі вы сачыце за зменамі, як бачыце, на выходных у мяне было даволі актыўнае гулянне на World of Tanks, таму што я трошкі фарміў, ну трошкі гэта на 2,5 мільёны. Вось, то бок 2 разы за 2 дні пагуляў нармалёва так. А таксама яшчэ я удакладніў, так бы лепш сказаць, кампаноўку Вікерса, таму што танк вельмі неблагі, паглядзеў я стрым Безорда, вось, а таксама агляд Шокерекса на гэты танк, і вырашыў, што ўсё ж такі, каб атрымаць ад яго насалоду, трэба на ім гуляць з бонавым абсталяваннем. Вось, што павінна, канешне ж, павінна палепшыць адчуванне. Таму што, калі не памыляюся, у пятніцу мы гулялі на ім, так? Вось, і ў пятніцу сярэдні урон, пашкоджанне на ім было каля 2500. Вось, а па факце на гэта можна спакойна падымаць да 4. Так, нешта мне не падабаецца, як ЛТТБ стаіць. Нешта зусім. Слухайце, нашы кінулі гэту фланг. І гэта кепска. Так. Ось тут ён павінен стаяць, правда? Зараз Безеха выйдзе, трэба яму дапамагчы. Безеха праехала, нікога не засвяціла. Прывітанне. Іслямага, прывітанне табе, шановны. Я ўвогуле твой нік чытаю правільна ці не? Ну што, Безеха, давай, падціскай. Ну, стаіць, сумуе, на што? Слухайце, занадта сейвова гуляюць. Іх танкі адзіныя. Я спадзяюся толькі, што вось гэтая першасна засвеціцца, а потым уже я толькі... О, Лёва едзе. Лёша, стой. Табе туды нельга. Блять.
Это проехал. Где ты тут? І ёсть трапляння. Хе-хе. Так, яны з'ядуць, канешне, без эху. Удваіх, канешне, з'ядуць. Тут пытанняў няма. Мы толькі, магчыма, дапаможам яму неяк. Ён бы развярнуўся, ды на гэтага хлопца атакаваў, а не Лёву. Лёва хп да халеры. 4, 3, 2, 1. Ах, не забраў. Трэба адсюль звальваць ужо. О, дабіў, малайчынка. Так, наша няблага, яны аджалі левы фланг, то бок не з карты, і па цэнтру таксама няблага там праехаліся. Што, не ўпаў ніхто? Чакай. Куды ён знік? А, ён падох. Ну так, натуральна. Стой, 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 хлопцы, што вы, што вы, што вы, што вы? Ой, не даляціць, не паспею. Занадта далёка. Я ж казаў, трэба адступаць было, бо тут ужо гэтая мелкая поскудь. Трэба схавацца ад яе. Бо хутчэй за ўсё яна сюды будзе падымацца. Так, дабівай сюды. Сюды дабівай, ось сюды. Чакай, куды ты ляціш? Нешта я не звёўся. Хе-хе, хапіла. Гэтага хапіла, дзяка Богу, яна паляцела туды, куды трэба. Так. Лора. Бум. О, все бачили, дзе знаходзіцца ў іх арта? Ах, ах, а так было б добра. І так неблага выйшла. Ну ўсё, хлопцы, гамон вам. Уже усе пазасвечваліся, хто толькі можа. Десять, 9. Давай, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, давай. О, приехали. Кепска полетела. Ничто не сказать такого. Так, а где гэты, калі што? Су-130. А, ён там завис. Ну и хай себе. Бздык, готовы. Ну что, першага ікса знялі. Трошки пальцы размяли. Одной руки. Наступное. Ой, слухайте, за гэтыя 2 дня такія кепскія баі былі вось на гэтым танку. Паттон, ён такі, бляха, неактуальны стаў ужо. Что просто кошмар. Так, не летела. Я был вельмі здзіўлены.
Хіба што вось за гэтыя 2 дні гэта былі найгоршыя баі на гэтым танку. Не ў сэнсе на стрэлу там ці на свету і гэтак далей, а ў сэнсе проста вось самой гульні. Задавальненне ад гэтай гульні на гэтым танку. То бок там, ну, ляцела і ўправа, ўлева і ўверх, куды толькі не ляцела. Аб ніякай трапнасці нават мовы не ішло. Чого шмаляеш? Істеричка. Так, нешта я паехаў на гару, але ў нас толькі 8-9. Ну, неблага, дзякуй, що 10 нема, таму можна ехаць. То нешта я не паглядзеў адразу, паехаў па гэтаму, па змоўчванні на гару. А магчыма, лепей было б налево ехаць. Спіш? Ад'едзь. Яшчэ не перагрузіўся, такое адчуванне. 416 уже здох. Ну, гэта той істэрычны, які быў, памятаеце. Трэба для ПТшек дрэва паваліць вось так вось. Так, Лора добра, што едзе на гару, таму што мы яе прабіваем. Гэта Т-800, правда ж? Ага. Камуфляж з тэрмінатаром. Его типу оголенная такая броня. Кавалок, и там типу красная кропка такая світиться ў яго на вежы. Так, калі тут не будзе зараз ужо гэтага лоры, трэба будзе знесці. Ага. Вось табе і каточак. А дзе твоя рэмка? А, хлопче. Ты б акуратней не гуляў. Так, добра, прастрэлы зрабілі. Трэба зараз імі скарыстацца. От паскуда. Ось, учора таксама всю зямлю ляцела. Палова стрэлаў у зямлю ляцела. Гэта што было такое? Я ўвогуле не разумею. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, колькі ў нас? 4, і ў іх 5. Дзякуй Богу, Лора з'язджае. Лора ўвогуле кідае фланг. Так, ці варта пад'язджаць, падціскаць іх? Гэта небяспечна. Курва, ты падымаешся ці не? Не падабаецца мне гэта, і вось чаму. Прыехаў босс. Блядь. Усё, Рамон. І гэты заўважыў, і тут заўважыў. Бля, на што ты так стрэляў? Сука, я яму у НЛД трапіў, і куды пытанне? О, на ходу. Не, ну Мойський, ну можна. Мойським тільки не кажи, що ти будеш зараз тут. Блять, я йому НЛД не пробиваю, ну ви розумієте гэта, а? Собака. І ось, глядзіце, у чамусьці, ці то рассінхронцы, то у мяне прыцэл такі стаіць на лады.
Налады прицела, что я целю, а у меня ляціць не туды. Чакай. Не павінна ж так быць. I've seen you. I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Карацей, нешта дзіўнае. Давайте глянем там по наладам. The type of folk we used to be, and the simple songs Дзе гэты прыцэл? do you remember? Серверны прыцэл. Не стаіць. Не па адчуванню такое, нібы ён стаіць, разумееце? Ну, ладно, паспрабуем. Магчыма, так будзе лепш. Так, што ў нас наступнае? Давайте AMX. Калі што у нас тут засталося зусім немного. На AMX, каб фашаб ужо выкачаць 9 ўзроўню. Так што лічу, хуценька ўжо даб'ем. Супер мапа. Конечно ж нет, для ПТшки. Что стало? Поехали. Ну, як заўсёды, ахвочых туды ехаць зашмат. Ці не? Хелкат паехаў у цэнтр. Ёлк твою мать. Гэта як? Колькі ЛТ? Па 3 штукі ў кожным баку. Выйдешь, не? Я только спадзяюся, что той на центр ён не осмелее и не высветит меня. Сюка. Фу, у іх ПТ даволі далёка, как означае. І іх усе ПТхі даволі далёка адсюль. Цяжкі танк у нас тут гуляе у хмызах. Вось гэта. Прывітанне ВРВ. Ты бачыш цяжкі там, дзе стаіць? Добра, паляцела.
Ты паглядзеў эксклюзіў у Дыскордзе? Не, я Дыскорд не запускаў яшчэ. А ты там даўно нешта дасылаў? Глядзіце на гэтую шалёную сабаку, ён носіцца і носіцца. Зямля забіта. Учора, не, на жаль, нічога такога не глядзеў, тому што я не памятаю, слухайце, я ўвогуле ў суботу нават не запускаў Дыскорд гэты, таму... Бой. Давай яшчэ раз. Добра, пагляджу. Стаіць. А дзе? От собака ж, поглядzi на яго, выкруціўся. Давай яшчэ. Боже, які добры. Воу, просто здулі. Сподіваюся, я не засвічуся тут. Давайте яшчэ шкоду вынесці і... А, не, слухайце, у іх недзе елка. Недзе елка тут павінна быць, бо яна не свеціцца ўжо даўно. Она яшчэ жывая. Ну чаму? Давай, покажися. Ебр наш просто шалёны, паглядзіце. Ён у яму паляцеў гэтае. Так, нешта ў мне кепскае прачуванне. Просто выехаў з ямы і нічога яму за гэта не было. А дзе іхня ELC? Ці нехта можа мне распавесці? Падказаць і нешта падобнае. Навошта я туды паехаў? Яму ж трэба па хмызах ездзіць. Гэта ж эфектыўней за ўсё. Давай. Там толькі гэты стаіць. Але чаму нашыя блайнды не кідаюць туды, я не разумею. Ой-ой-ой, задалёка то хлопчык паехаў, калі што. І падох. Так. У нас яшчэ ЛТГ жывое. Недзе тут павінна быць ужо ELC. Тут из этих хмызах елка повинна быть, на мой погляд. Так. Колькі у іх яшчэ? 4 патэхі. О! ELC 4 патэхі і ВК 3002. Скорпіона завалили, засталася толькі ў той пазіцыі ВК-ха. Ой, блядь. Засвяціўся, але не дасягнуць яго. Так, добра.
Што па надвор'ю у нас? Ведаеш, неяк прахладна. Нармалёва так тэмпература ўпала і магчыма дыхаць. Прычым так нармалёва, ужо не горача. Дажджу зусім няма. Колькі там пападала, можа учора 2 разы так па паўгадзінкі і ўсё на гэтым. А ў астатнім больш-менш стабільна і прахалодна. Хе-хе, блайндом бралі. Ну што, дзе ж яны? На табе пасрацца. На табе яшчэ. Ну што, недзе павінна быць яшчэ адна патэха. О, вітаю, Ян. Вітаю, шаноўны. Так, мяне ўжо засвяцілі. Можа ім тут ставіць? 4 фрагі ў Вафентрайера. Добра. А ў цябе дагэтуль нішто сабе. Слухай, жонка пісала там з горадні. Там таксама залівае напоўніцу. Кожны дзень. Увесь дзень я на ровары паехаў. Кайфусікі табе было. А каля мора там, напэўна, яшчэ было холадна, правда? Ну, там балтыйскія гэты даў прасрацца, падаецца мне. Балтыйскі вецер. Балтика не девятка, нет. Ну, а сёння толькі чым адрозніваецца ад мінулага тыдня тым, што вецер даволі моцны. Але ўсё роўна так адносна. Затое слёзы ніхто не бачыў, бо дождж. Як гэта кажуць, альфа, правда? Люблю дажджлівую погоду, дажджлівое надвор'е, бо ніхто не бачыць маіх слёз. Сігма, ну. Дарэчы, мы ж на выходных-то размянялі 50 подписчиков. Уже 52 нават. Так што хто будзе глядзець з подписчиков, дзякам вам вялікі. Давай, шевеліся, стаіш тут. Дзякуй, ВРВ. Не, дасягненне першых гэта 100, потым 500, а потым 1000. У меня там ёсць недзе постик пра гэта. Я ж увогуле пачынаў як эксперымент, ці будзе цікава, ці не будзе. Вельмі хацелася б, каб хутчэй гэта ўсё адбылося. Ну, а потым ужо будзе асноўная задача разабрацца, як гэта зманетызаваць. Бо не проста яшчэ для самазадавальнення выкарыстоўваць гэты рэсурс, але, блядь, ФВХ. Яна мяне шотня. Сабака. Так. Ну не шотня, но але можа. 1950 ёй можа вылецець.
Трошки не хапило реакции. Что такое? Ты кто? Я тут його не прокину? Не, не прокину. 60 ТП поднялся на гору. Что? Гэта як? А што ён, на што ён тут забыўся? О, добра, што ты стрэляў, малайчына якая, а? Трэба паспець яму 2 разы упаяць. О, яшчэ добавілі. Ёсць. Ну давай, дабірай. Рога, дапамажы. Заставили шотного. Як так? Ах ты собака. Где тут у тебя пикселики можно прошить? Но выходите по одному. Не все одразу. Я готовы. Ляха, гляди, яка толпа там. На. Адверни увагу на толпу посмотрите, а. Толпи не бачив ніколи у своєму житті. ФВХ їде. ФВХ їде. ФВХ їде. Ой, зараз буде кепсько. Гляди. Хе-хе-хе. -1. Давай, допомагай. Ви їх усі тут. І Міша, і Стас Метелкин, усі. Розумієш? Что, сраку подставить кто-нибудь, не? Куда я тебе там трапил? Что не пробил? Собака ты. И Минотавра едет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, прожето гэта было кепска. Туды не трэба было подтискать, гэта занадто ўжо. О, блядь! Ну як так? Ну, сука. Гуня. Что ты здекаешься надо мною? Что? Что? А як это, чекай? О. Загнали. А я быстрее поехал, коли что. Ладно. Давай наступный танк. Як я не пробил, бляха, 2 рази у Мінотавра в борт. Это был пиздец полный. Ой, гульня. Так, что лепш? Давай Викруса лепш. У нас ним только першая ступень мається. Треба, каб майстер був. Так. У центр на отстрел, а там уже будем по позиции глядеть. Кто где засветится.
А со мною нікого нема. Я один буду тут. Вай, вай, вай. Ну давай, хто перший? Угу. Классно. Классно. Ты один приходь, мы так само одни пройдем. Настойливая бусковица. Ты тот? Яна там, хутчэй за ўсё. А я пасля стрэлу не свяціўся, як так? Так. Там нікога не было бачна. 110 Е5 увогуле паехаў на левы фланг. Вось гэта нумар, канешне. Постой трошки. Ну куди ти з'їжджаєш? Там ще є що підтягнулося. Да где ж ты будешь-то? Бабаха на КД? Бум! Веча отъехала. Хе-хе-хе-хе. Так и ведал. Так и было задумано. Так. Неяк бы пад'ехаць, ды дапамагчы гэтым злева. Было б няблага, калі што. Нас надстрэлі 261 увогуле туды не глядзець. Да, каб цябе. Т. Ці ти тут, ці ти де? Паколькі не зрэагаваў, выходзіць, што я не тут. Цікава. Так, проляцела 100%.
Так, хлопчина. Було б неблаго, каб ти допомог мені тут у центрі. Так, допоможи. Все, пошли. Не, 2600. Всего 2600. Так, я планую, что у жнівні буде 430-460. Ну, ты упевнений? Хотя, хіба что у тебя кожен день там добавляется по 5, так, подписчиков. Типа 3-5, не так. Я там особливо не сачу за гэтым, але магчыма. Так. Восьмерки. Так. 5 тяжиков. Да, холеры, бляха, СТ. 3 ПТ. Жнівні. Ну так і буде у тебе, слухай. 450, напевно, буде. Коли так грубо подлічить, у нас тут засталось пару дзён. Плюс 30 дзён жнівня, лічи, що 32. І коли по 3 подписчик, плюс 90 того. Напевно, буде. Я б навіть не сумнівався. Ти ж не плануєш робити перепинки ніякі там у поставцах этого контенту. Ну и что такое? Давай мы с тобой поедем. Воу. Ты, бляхи, як я полетела, а? І знову так само полетела просто в левый кут некий. Не огрызайся, стой себе. Так, 3, 2, 1.
Нормалёво. В гэты паясок прабіць. Хе-хе-хе. Да, занадта доўга жыве, калі што гэта вось танк. Я маю на ўвазе 103-го. Ён уже столькі разоў падстаўляўся. Так. Ну што, табе ўргамон, разумееш ты ці не? А гэта ўсё жыве яшчэ. Не паспеў. Эх. Там у іх застаўся толькі леапард. Я пагляджу так. Трэба ехаць па чырвонай лініі. Угу. Спадзявацца, што там ніхто не стаіць у іх на адсвеце. На засвеце, прабачце. І вось так праехацца. Вось да гэтых дамоў праціснуць. Пакуль што ўдаецца. Хутчэй за ўсё ўдасца. Ага, вось такая абарона ў вас, хлопцы. Я б казаў, ніякая. Не бачу. Так. Сука, людзі, вы шмаляць па ім будзеце ці не? Угу, Кілана занятая занадта. Так, дапамагаць ніхто не хоча. Гэтае мяне перасвеціць, калі што. Ну, я маю на ўвазе. Маю на ўвазе ліса. Сука, подъедь, а. Прикрывай, иди нахуй. Долбоёбина, бля. Прикрывай ее. Ты бачишь, что мне хп нема ці не? И шаг, бляха. Найс. Фактично. Схаваўся ад мяне, ты паглядзі на яго, а? Хітрыкі. Ад мяне схаваўся, да астатніх падставіўся. Стратэгія? Не. Ну зноў 15-5. Дзякуй Богу, што 4000 ужо нас накідаў. Амаль што 5. По сумарцы. Добра, з іксамі завершылі. Можна будзе гуляць. Нешта так. 10 адзінак тэхнікі. Добра. Давно не гулялі, калі што, на Е75. Поехали.
Ого-го-го, колькі десяток, а? Объект 705А. 110 Е3, 2685. Буде тяжко. Але тяжко мало. По 3 усього з кожного боку. Одна девятка, одна десятка. 2 девятки, короче. Т10, 50, 120. Я ось думаю, ці варто виставлятися у центру, чи ні. Т-30 уже тут. Абла наша підтиснула. Навіть захопила лише центр. Давайте виставимося, поспробуємо. Може пошансує. Ну, один стрел есть. Где ты там стоишь, а? Так, пока что их там 705А только засветился. Хсор едет. Воу, что это наша команда робит такое, а? Ой-ой-ой, где Фош стоит? Правильно, Фош отступает. Давай, оттягивайся. Оттягивайся назад, ну. Малайчина. Ай, малайчина якая. Просто так. Хотя мне подобается. Ось гэтага хлопца поехали з'едзім. Там нехто у 1000 ему пропаял. Ой-ой-ой, 103 помилку зрабіў. 110,3 я маю на увазі. Бачите, он там застаўся. Гэта означает, что я не поехал на фланг до тяжиков. Ну я... Блять, ну что ты робишь? Ну ёбаный твой кот. Ну что ты его прикрываешь? Дурень ты. Взял свою тушею. На 1000, блять. На 1000. Курвиска. Так, тут говно закидають. Так, подається уже Фуваха сюда не поедем. Ну так, нечто мне подсказывает. Цікаво, ось здесь 110 Е3. Ой, треба протискати. Єдине тільки Т-30 чомусь не їде, не глядячи на те, що запросив його на допомогу. Оу. Ось він їде вже. Не хочу я сюда, я лепи поверху поеду.
Я разумею, што я магу сустрэць там 110 етры, але... За гэтых артаводаў засталося 530-40 кп, а не 530-540. І такое сабе. Мапа прыгожая? Ну, магчыма, так. Прыемна выглядае, нарэчы. Даволі аўтэнтычна. Ух ты, паглядзі, хто ў іх там стаіць, а? Він там обидва стоять. Вся эта позиция. Так, минус одна арта. Як же ж залетела? Я ж ну и кайфанул. Собака шаленая. Так. 50-120. Где ж ты там есть, а? Я отсюда тебе зауважу. А блискавицу отсюда не, уже не зауважу, на жаль. Ну, амаль что 4000, як хотел. До речі, сапраўды ты правы, Ян, што у World of Tanks такія даволі неблагія мапы усе. Нават так, каб узгадаць, што было падмалявана кепска, я нават не ўзгадаю ўжо. Даволі даўно яны ўсё паправілі, перавялі нішто сабе. Перавялі ў HD фармат, і ўсё стала значна прыгажэйшае. Эх, захоп дык захоп, ладно. Только один фраг. Нічога страшного. Потихеньку, полегеньку. Допилим. Наступне. Так само уже давно не гулял. Е50. Падаецца, тут не HD справа, а цалкам выглядае прыгожа, колеры, рэльефы, дамы, усе гэтыя стаяць так утульна. А яны ж бралі проста з рэальных месцаў. То бок там нейкая, пачакай, нарвежская ці шведская вёска тут была адмаляваная проста. Тут яны нічога не вымыслівалі самі па сабе. Яны проста захоўвалі тое, што ўжо мелася ў гульні. Ну, у жыцці ў гульні. Але так, ну, ты правы, насамрэч. Звычайна так не аддаеш ніякай увагі на гэта, але калі вось так, тыпу зупыніся, паглядзі, і глядзіш, і сапраўды, ну, на блага выглядае. Вогуле, мне падаецца, не падаецца, на маю думку, танкі, гэта, ну,
Гульня одна з найлепшых увогуле на рынку, тому што сабака, яна ж можа быць запушчаная нават на слабых кампах, просто на супер драўляных. Што мне падабаецца вельмі моцна. Так. Себак. О, приехали, бляха, пинг. Ну и что это такое? Як гэта называецца? Вось гэта цікава, вось гэта вельмі цікава. Калі знішчылі, тады адпусціла. Вось гэта просто трэшак. Просто пиздец. Нема словаў. Ой. Мне падаецца, КС павінна мець меншае патрабаванне. А Лера яго ведае. Я нават у КС не гуляў ужо 100 гадоў. 1.6 дакладна так. Меншае патрабаванне павінна мець. А што наконт астатніх не ведаю. Так. Дзявяткі. З дзявяткамі мы асабліва не пагуляем. Ай-яй, і злева таксама будзе кепска. Гэты танк дакладна не для гэтай мапы. Паедзем, станем у хмызы каля дамоў. Там ёсць пара будынкаў, дзе ёсць хмызы, адкуль мы можам стаць бяспечна. Дарэчы, ўжо 100 гадоў не гуляў ніякія ФПС, але хутка ж павінна выйсці ўжо этот чакалкер, сталкер другі. То, напэўна, там уже можна будзе пастраляць трошачку. Ой, центр ніхто не паехаў свяціць. Падціскаць гэтую гару таксама ніхто не паедзе, я так разумею. Ай. Ну што, нехта рызыкне? Ніхто. Пакуль ніхто. Усе сталі ў хмызы нашы. Ніхто не паедзем. Так, як быць, што рабіць? Яшчэ набой так доўга ляціць. Бачылі, калі што, зараз рыкашэтам ад Е4 паляцела у... Ці нахер, бляха, сабака. Як вы трапляеце на такой дыстанцыі? Просто ўсё ЛД разабралі, ну...
Усё хп у НЛД трапили, пидоры. Карацей, вот и у лясны дух рикошетом ад четвертого. Приколдесно, правда? Е-75 супротивников поехал на гору. Капец. Что в рандоме деется? Як яны гэта робяць, на что? Давайте подставляйтесь, хлопцы. I just need to know what's on your mind. You could call my name, I'll be alright. I just need to know what's on your Так, як тигр. А на подъезде не едем. Так. Вось гэта, канешне, кепска. І гэты яшчэ падох. Ну, трэба цікаць. Трэба цікаць адсюль. Гэтыя двое яго сустрэнуць. Я вось толькі думаю, ці... Ужо дадумаў. Глядзіце на гэтую трапнасць, бляха, у мяне так ПТ не трапляе, як ён. На сваім КПЗ. Попытка номер 2 на Е50. Першая была няўдала. Зараз будзе смешна, калі яшчэ раз мяне выкіне так. Угу. 4-5 цяжкіх-то... А, у іх фаза ёсць. Фаза дакладна паедзе на правы фланг. І 6 таксама даволі небяспечная. Не, лепей на замок поехать в левый бок. Со мной Йох едзе, добра. І з 6 сюди едзе, што? Ты упэўнена ў гэтым, Іс? О, даволі шмат нас едзе, слухайце, на замак.
Chyba czat уже тут. Ай, 59. Я тебе перешкоджаю, пробач. Давайте вытискать их, нас 5. Но... Давай. Единая только из 6 подставляется под гору. Тяжко целиться з гэтым прицелом. Привітання, Алексей. Дякую, що зайшов. 480. Ось альфа вилетіла до кальфа. Ах ты, поскудь, бляха, французская. Ну что, протиснули? Ты, блядь, сука, якая ты, погляди. Flashing lights dance with fire in the night. I'm wired. Watch the time pass us by. Is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? 'Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo. Put me in a mood. Put me in a mood. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hope and solution. Так, налево.
Ну, где вы, хлопцы, давайте, подставляйтесь. Там тихий першин. Йох повинен його забирать, конечно ж. Ну и... Бу-бу-бу-бу-бу. Я не пойду, калі што, праз гэтым шляхом, але наш Йох, канешне, таленавіты пацан. Иди в сраку. Слухай, ты мусор, бля. Тебе сумно гулять и что? Ебланоид. Так, там две артеры працуюць по КВ-2. Бздын. Три, два, один. Блять, на кой хуй было стоять, чакать? Добро, -1. Собака. Йок залез наверх. Я думаю, где подевся. Хіба что его знищили, и он наверх залез. Страшно, бляха, гулять в эту гульню. Гульня страшная. Привітання всім, хто долучається. О,
думаю, утопія повинна тут дати трохи чаду. Спортсмені 50-120, 752 об'єкт, 732, Льова. Усіх пробиваю на виліт. Кобра, правее, блядь. Не будь долбоёбом. Классно я проехал. Пробач. Пробач. Пантера вже підтиснула, молодчина. Цікаво, заважить кого чи ні. Так, 703 вже там, королівський тигр так само вже. Ой, ну... Те, що в голову ён узяв, це не треба було робити. Ой, могутність гэтага рухавіка яна занадто малая. Ёсць хто жыве? Ось гэта я, канешне, малайчына. Так. Так, пакуль што вынік ніякі. Пантера, ты мыліся, так не трэба рабіць. Ну, ідзі ў наступны бой. Тут няма што дадаць. Хлопцы, выходзьце. Давайте, по одному. Другі подох. На жаль. Я лічу, што закаточу його. Так. Стойте, хлопцы, стойте. Молодцы, яны такія, ведаеце, трывалыя. Мне падабаюцца гэтыя хлопцы, тому што мы зараз тут пастаім, пастраляем адзін у аднаго. Ебать, а куды яго не прабіў? Гэта яно наўмысна пасля таго, як кантузіла там. Та ідзі ты. Тыпу, просто абы куды попала і ўсё на гэта. Тыпу, раз кантузіла, то няма чаго і трапляць. Эх. Так, Кілана, не варуши тут нікого мне. Нормально трапляє, слухайте. У борт башни. У борт вежи, пробачте. Три, два.
Ну что, молодчина. 628. Так, так, так. 1, 2. Так, гусельку сбили. Ось мне вось гэты падабаецца там. Павляк ці як ён. О, так во. Добре. Нормалёвый ён стаіць там. Корпуса не відаць. Подловил. Ён тут. Малайчына, малайчына. Няма што дабавіць нават. Попаўся. Так, каб не ён, можна было б праязджаць, але... Так, я заўважу, што ён паехаў назад, калі што. Так і ёсць. Ці ўдасца 703-го дабраць? Удасца. Готово. 4 фраги, 6200. Два медали повесили. Айо, выпало. Палявая пошта, як заўсёды, несіце ваши грошыкі. Вось вам купон. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I.
Так, 4 танки. 4 танки, ні в одне ПТ. Угу. Розуміло. О, глядишь ты. Хэвик сюда едет. А на что ты сюда едешь? Бля, з гэтым серверным прыцэлам гуляць амаль немагчыма. І ён скача сам па сабе. А вось гэта было абідна. Як скажеш. Блять. Что с прицелом? Так же ж немагчыма гуляць. У яго сваё жыццё. Давай, цент. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, приехали. Так, треба змяніць наладу. Все ж таки треба убраць гэта ось прыцэл. Бо немагчыма так гуляць. Так, вот далее, так, далее. Ось. Так, десятки. Хто супраць мяне будзе? 71. І ўсё? Только одна десятка цяжкая ёсць. Угу. Ну, в такім випадку город. 100% город. На жаль, а ти був би корисним у городі. Так, 105 ты поехал. Ебра перехопили лишь. Так, а тут подсветить, не? Мантикор, ты не кепско гуляешь, слушаешь? Чуешь, не? Треба остатніх почекати. Поехали.
Добре, забрали блайндом. Мантикора нарешті когось знайшла. Центуріона. Цікаво, цікаво. А яны поехали левый фланг гулять, слухайте. Кинувши гети. Зрозуміло. Гэтага не бачу, а вось гэтага бачу. Ёсць такое. Мінус 1, добре. Так, яны заставили пару ПТХ на варті. Колькі 3? Где же это Центурион, коли что? Так, у нас на отстреле 1, 2, 3, 4 танки есть, плюс арта. Базу бронить повинная. Бля, Ебер, что ты робишь? Блять, куда ты целишь? Вось тут святи, сука. Тупоголовая. У нас мантикора нейка неадекватная. Заебись. Нема пытанняў. І гэты долбоёб поехал. Прост поехал. Владик, Владик. У цябе ў сваяках там ішакоў нема? Ой, блядь, які ж просто немагчымыя. Алень, ты, блядь, яго не бачыш, ці што ты робіш увогуле? Дзе ты там свеціш? Блядь, з гэтымі дамамі тут нідзе не пракінуць. О, што ты кажаш? Засвяціў. Ага, конечно, без урону. Трэба ад'язджаць у горад назад, сустракаць. Бо зараз ПТшки поедуць. Заебись. Мантикора была просто охуенная.
ЛТшки, калі што, нема. Свяціць нема каму. Ліса б'ють. Та ёб твою, куди ти летиш-то? Это что был за стрел таки? На мой погляд, ліс зараз одлетить. Ён яшчэ і страляе. Ёб твою мать. Все так кепска. Куда тебя можно было не пробить-то? Подкажи. Так. Тактика говно, коли что. Ось так стоять. Не туди. Не туди полетіло. Добре. Так, єпісь уже не той, як кажуть. Не. Траплять нельга. Блять, 5 стрелов и все молоко. Так. Ну, выходишь, не? У тебя базу без захопливают. Выходь. Так, некуда поехал. Питання, куди? Вийдеш? Вийшов. Прочитано, як кажуть. Не виходиш?
Что, нечто пошло не так? СТБ, треба ведать свой танк. Постой трошки. Слухайте, ведаеце, пацан прокачал десятку и не атрымалася нешта. Ну что ж ты будешь робить, а? С такими-то десятками. Так, нехто мяне бачыць. Да ёб твою мать. Один. Оу, гэта было калі што. Вельмі жорстка. Ёсць траплянне, добра. Floating through the clouds, a light emerges from beneath the sand. The instant it me grows seems so far away. Across this universe she lives another day. Куди податься? І сьоме з тобі перше, Вікерс ехав за 100. Бляха, і фаза. Было б добре, конечно, у городе гулять, але... Штось мне подказываю, мне там надают по пысе нормалёво так. Треба буде трошки злева, каля рацы погулять. І так само у городе. Єсота, куди ти їдеш? А, ну добре, він просто так. Такий шлях обрав. Гэта нормальово. Так, ось де 113, бачите, едем зараз праз мосток і налево. Ось тут ми і погуляємо, ось на гэтым кавалку. Дзе паспрабуем даць цяжкім танкам, якія будуць высоўвацца, а дзе ПТшкам і стэшкам, якія будуць ехаць па-за ракою. Давай. Тут мы толькі балкон бачым. На табе. Нават пушку не зламаў. Ну што ж, гэта было чакана, што і сёмы стане там. А вось і фаза. А вось гэтая фаза... Нечакана, што яна тут стаіць. Я б на фазе ехаў все ж таки сюды. Гуляў бы разам з Ісом Сёмым. Дзе ж там твоя голова? Сабака, як ён мяне прастрэльвае, я яго не. Чаму мне перашкаджае гэта ёбаная гаубіца, а яму не? Гульня, што ты робіш увогуле? Як ты за 100 павінна яго прабіваць наскрозь? Нават у галаву. Хто тут у нас? Мойскін. Покажешься? Не, не покажется он тут. Ён
będzie там. У закуточку. Давай-то, 10-й, смелей. Не будь боязливцем. Ти ж на тяжким танку. Єсо, ти проїхав. Єсо, ти проїхав. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Хто? Там что, некое окенце есть? Тяка бога не пробил. И он, бляха, передом заехал хутчэй на город, чем я задом просто за рог. Блять. Все, что вам треба ведать про динамику Е75. Мойскин, где 900 хп? Просрал. Бляха. У нас ях ПЗ-100 отрымливая по голове своей. Цікаво, гэта фаза мяне свяціла ці хто? Эх, трэба было адразу кідаць, не зводзячыся. Ведаеце, чаго я хачу? Я хачу дабрацца вось... Не да гэтага хлопца. Да як тигров. Я коснахаваю свою пипку. Яго тут не выкинуть, не вытеснуть ніяк. Ох, добре. Там і нешта хоче. Что? Это все. Ну что, ты до меня зараз едешь, не? Просто. Бум, готовы. Малий настрел з усім 1100. З усім малий настрел. Ось так тобі по голові. Нормальово. Два 200, гэтаму типу у 0 вийдем. Цікаво, ми побачимо тут арту ці ні? Ні, не зауважимо я ціль. На жаль. На жаль. Не, наши хлопцы вельмі добра адгулялі. Што ў горадзе, бляха, да і СТ фланг яны таксама праціснулі. Эх, а можна было б, калі б не праціснулі, да яшчэ настраляць. Нормалёва залетала. Так. Давайте, може, трошки пофармим.
Зараз подробім резервы. Так. Тут гэта небяспечна, але магчыма цалкам. Калі супраціўнікі не будуць падціскаць, мы першымі займем свае кусты, хмызы, і ўсіх перасвецім. Давайте ось тут. Так, ЛТТБ ёсць. Ён хутчэй за нас прыедзе. Сука, ён падціскае. Не, перадумаў. Так, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Павінны былі асвяціцца, калі што. Прывітанне ўсім, хто далучаецца. Калі не цяжка, падабаечкі ўгару. Падпісачкі таксама, калі яшчэ не падпісаныя. І што? І дзе ўсе? Вось першы з'явіўся, добра. Але ён адзін? А дзе астатнія? Бум табе ў галаву, на. Ідзі пачухай. А вось і другі. О, гэта небяспечна, кавалер. І як мы з ім будзем тут змагацца? Бо ў мяне, калі што, тут танкі не дзеля гэтага. Не, хлопцы, вы прабачце, канешне, але не. Мы так не будзем гуляць. Я супраць кобры не стану. Бом. Так, у такім выпадку трэба будзе праз цэнтр праехаць, але ў іх там ужо абла ездзіць. О, прыехалі, бляха. Что там такое? Что там перешкоджает? А у іх тут, калі што, даволі шмат было танкаў. Так. І што тут рабіць зараз? Куды падацца? Галера. Ой, ну кобра, ну як так? Паскуда ты тупоголовая. Не, у меня нема тут ніяких гэтых варыянтаў просто-напросто. Бесперспектыўна. Нас просто усе адляцелі. Нягледзячы на тое, што лік 2-6, такое адчуванне, нібы лік там, бляха, ўжо 10-0. 2-8. Прачнуўся. Прачнуўся, хлопец, прачнуўся.
Без вариантов, без вариантов. Что, еще тротыки можно дать кому-нибудь? Одна не полетела. Другая не долетела. Была занадто медленная. Давай тарана. Ай. 2.14. Ну, нормально, что 10-0. Налетели, бляха. Так, яшчэ одна гульня, дзе можна насвяціць мільён. Гэта я калі што так жартую. Супраць васьмёрак, праўда. Хто супраць мяне? Сенлак. ЛТ 432. Цікава, цікава. Паспрабаваць гару взяць ці не? Давайте паспрабуем, авось. Авось пройдзе, авось зоймем гэту гару няшчасную. Четыреста 432 ён не паехаў, гэта добра. Блядь, ну як так? А, Мель пад'ехаў. Мне чогось падалося, што гэта Су-130 зрабіў. Так, галоўнае пытанне. Налево, направо ці права? Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool to let you go. You got into my head. Am I about to lose myself? When will all of this fade away? Поедем прямо под домы станем. Магчыма, там будзе кому пастраляць, што справа, што по цэнтру. По цэнтру магчыма ЛТ, з правага боку магчыма як ЛТ, так і ЦТ часам. А разам з намі чамусьці Леопард ПТА, чаму? О боже, на 4 танкі ў гэтай пазіцыі. Мне падаецца, гэта кепская ідэя. І зноўку, слухайце, ЛТ нема. Вось зараз бы гуляў на ЛТ, бля, супраць мяне было яшчэ двое, правда? То бок 1,5 ЛТ на каманду. А чаму б не збалансаваць хаця па адной ЛТ ў бой? Навошта рабіць так, каб не было ніводнай ці 3? Што за халера? Аддзел баланса, што вы робіце ўвогуле? Як гэта разумець? I just had to write this song. I don't wanna
Ту-ту-ту. Ух, блядь, як яно полетіло. Просто. Просто в космос. Что тут не бачно їх? Ой. Не тая, бляха, ПТ у меня, как траплять на такой дистанции. Ёбаная стояла, бля, як это дорого. О, гляди, кого знайшов. Сто хп не догорела. Поехали в город, бляха, нема тут что робить. Ой, Т-95, правда, мне усе попсує, мені подається. Воу. Просто так узяв да пробив? Что? Так, уже мимо. Просто на вылет, бляха. Куда ты летишь? Ой, бля. Твою мать, просто немагчыма. А гэта будзе просто назіраць за тым, як мяне разбіраюць. Так, ХВК і ЛСІ у їх. Спробуємо все ж таки замінити гору.
А чому він хутчэй за мяне бяжыць? Ён што, з турбінай гуляе ці як? Так, карты нема. Цікаво, не заважить мені, коли я буду по їм стріляти, чи ні? Два з двох залетіло. О, це цікаво. Холера, у нас тут 3 танки стоїть. Так, ведаеце што? Нашы это не едуць за маяка. Гэта азначае што? Трэба нам у такім выпадку, правда? Што ж мы будзем стаяць на адным месцы разам з іншымі танкамі? Так не цікава. О, глядзіш ты. Глядзі, каго знайшоў, а? Зараз Барасік павінен дапамагаць. Так, мне патрэбна, каб у яго засталося 500-600 хп. Не больш. Хлопцы. О, поехали. Кобра, блять. Вось гэта нумар. Вось гэта нечакана. Так, Крайслер, это добра, что ты едешь со мною. Гэта дае нейкую надзею. А ну-ка, адсюль. Так, неяк уже переживу. Бляха, Крайслер. Только не подохни, я тебя прошу. Я тебя просто умоляю. Ой, ёбаный рот. Меня уже бачить. Та йди ти в сраку, звівся ён. Давай, Крайслер, я тебе. Без тебе ніяк, слухай. Паскуда, погляди на яго. Ён паспявае за мной сачыць. Супер, нарэшце.
Ой. Не. Собака. Так, питання. Куди їхати? Куди їхати? Конечно, тільки на зеленку, але ці стати у хмизи наверх, ці знизу. Хіба що я до верху не доїду. А було б неблаго. Короче, станем спочатку ось тут. Коли буде дозволяти ситуація, то під'їдемо наверх туди. Т-71 поехал отдаваться, правда? Инакше на что он поднял свою гармату. Так, и он поехал по... Ага. По центру. Тобто он на шару просто поехал. А у нас тут, коли что, 2 АФКшера. Угу, один прочнулся. Ой-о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 й. Упал у яме, ну правда? Давайте спробовать. Так, у таким випадку наша Т-71 його не пересвітить, він буде там кататися, скільки йому захочеться. Бо там подвойные хмызы. Зато коли они рыпнутся по зеленце, то в таким только випадку Т-71 наша засветить их. КР-01 повинен, конечно, светить в это. О. Ой, холера, бляха, яга, это таки роскит. Угу, один отстрелялся. Давай, опускай за армату, ёб твою налево, мать. Ой, раз двойных хмизи ён мяне просвятив, ви розумієте? Паскудство. Ой, дякую Богу. Давай, смелее. Ты один на ЛТ, яка засталася. Нема чого соромиться. Атом, давай. Где там арта была?
Блядь, заебало ты падать вниз. Просто немагчыма. Поехали. Ну ніяк так, мне падаецца. Там Шири уже обнаглел. Скажу, что обнаглел. Да ёб твою мать, ну як так? Ой, а ты будешь траплять, куда я целю, не? Блять. 3 стрелы, усе мимо. Бля, не танк, а мара нейкая. Жахливая мара. Поехали, хлопцы. Что сумуете? Ну, не сумуем, давайте. Давайте. Добре, полетело, добре. Ну что, мне удастся кого-нибудь засветить? Их засталось 3 танки только. Поехали. Так, ражет-то подціскаецца, а навошта незразумела. Яны б засталіся на гары? Яны б яшчэ накідалі што-небудзь, а так? Пум, готовы. Что? Медаль паскудшы? А, бо я забіў 2 арты. Забыўся. Так, ну што, яшчэ паўгадзінкі пафармім, потым пагуляем яшчэ на Е75 и Е50 до 1 гадзіны дня. І будзем завяршацца. О! Оу. Так, вось гэта цікава. Вось гэта цікава.
А вось гэта цікава. Бляха, я з левага боку стою, гэта стаіць справа. Я хачу туды пад'ехаць. Вось у гэтую пазіцыю. Куды ён паедзе? Ён паедзе па цэнтру, праўда ж? Так, ён паедзе займаць дэфолт. Ён будзе свае колы ці там гузлі накіроўваць туды. Ага, перахапіў одну ЛТ. А мы вось сюды. Добра, добра. Ой, вельмі добра. У іх елка занадта моцна памылілася. Так, паспрабуем. Ага, вось ён ХВК. Супер. Мне падаецца, мы зрабілі тое, што задумалі вельмі якасна. Вось чарапашка там ёсць. Ну што, усю каманду засвяцілі, не? Ой, ну столькі танкаў на базе, і ніхто не адкідвае гэтых хлопцаў. 40, 50, 100. Куды яны глядзяць усе? Кашмар. Паглядзіце, колькі яны прапусцілі танкаў на гару. Гэтых траіх яны не знішчылі. Ой, каманда, што за ціма? Як з вамі гуляць-то? Усю Ты хулі тут забыў, придурак, блядь, дамарожчаны. Ой, сука, долбоёбіна, блядь. Замест таго, каб стаять недзе на адстрэле, ты сюды прыехаў. І шаг, блядь. О! Просто, блядь, сла кусок. Ён узяў іх сюды прывёз. ХВК побачыў, што ён сюды падціснуўся і вырашыў, што трэба ім ХВК таксама падціснуцца. Давай вынішчай зараз. Урода кусок. Нема слова. 1700 перасвяціў усю каманду, блядь. 1700 на света. Ну, уяўляеце сабе гэта, не? Як? Ну як гэта? Ой, сука. Казачные олени, блядь. Это стоїть, адстрэльвае, бачыце. Трэба зараз, па-першае, праехаць праз гэтыя смызы, вось так вось, сюды. Гэта адно, каб толькі ХВК перасвяціць і вось гэтак далей. Блядь, хули ты не ездишь, хули ты не крутишься. Добро. Я упомнена, что вось у поплечника мой... Ты, сука, что не бачишь, тебе немає никого? Хуй по мне кидают, пидоры. Гэта, што у майго паплечніка, ёлкі. У яго больш на света за мяне.
Ебать, як мне пашанцавала. Вы гэта бачылі? Яны ўдваіх скінуліся мне. А навошта вы базу захопліваеце? Чэрці? 3, 2, 1. Нормалёва. Дурні нейкія, бляха, сталі на базу, даехалі і ўсё. Дзе? Дзе? Вось ён. 3425, бачыце? Гэта, блядь, толькі ў мяне якая зорка такая дурная. Што по майму засвету пры засвечванні ўсёй каманды мне ж нават медаль далі за тое, што ўсіх засвяціў. Нет, блядь, у мяне за тое 1700, а яго 3,5. Ой. Гэта проста неверагоднае нешта. Як гэта працуе? Так, а вось гэта можа. А вось гэта можа быць добрым боем. А я заўсёды так кажу, толькі з надзеяй на тое, што, канешне, будуць адкідваць. Вось у мінулым баі я таксама думаў. Зараз засвячу, вось такая тактыка, усе такія справы. Усе засвеціцца, ды ім так накідаюць. А яны, блядь, 1700 накідалі. Сказалі, ідзі нахер. Мы самі сабе будзем свяціць. І спалілі мою пазіцыю. Едзем сюды, хлопцы, мне патрэбная ваша дапамога. Дапаможа хто-небудзь, не? Нешта я не бачу ніякага імпэта ў іх. Яны пакуль вошкаюцца на месцы. Ой, ёпта. HTC, LTTB. Давайте так постоим, ну а что еще робить? Так, LTTB пакуль што до мяне набліжаецца, але гэта не страшно. Не, ён там і застаўся па сутнасці. 218. Як я і казаў. Што вось гэта такое? А? Што там за ёлупні стаяць на базе у нас? Я нешта не разумею ўвогуле, слухайце, ну... Я такога жаху даўно не бачу. Ну, глядзіце, у нас увогуле нікога няма, хто працаваў вось па гэтай вось зоне. Разумееце? Бо вось тыя два там, а вось гэтыя два тут. І чаму яны тут стаяць, я не разумею. Там же не было рэспа, бо яны туды праехалі наўмысна. Праўда? Вось гэтыя двое. Эй, гуляць будзем ці не? Ну хіба што не. Вось мне так падаецца, што не. Гуляць не збіраюцца. Такім выпадку мне няма чаго тут рабіць насамрэч. У іх мінус ЛТ, так. У нас... Да.
Боже, я нават не засвечваюся. І ви розумієте, в якій я ситуації? Треба валити відсюди. А я ще тут катаюся. Все, давай, проздами. Тікаємо відсюди. У нас команда, бляха, великих тактиков. Віперова, он проснулся, поехала подихати. Інших варіантів її не було. Ці на базі стоять, ці просто поїхать здохнуть. А, бляха, що за рандом? Що за цудовна гульня? Ну ось навіщо я вам світив це все? Що в таким випадку будемо робити? Мені подається, треба їхати ось туди, де Гова Пантера. Одине тільки було б не кепсько, як по голові не отримається від усіляких брасиків. Ну ось кольки я ще набудив у засвіті, ну. Я маю на увазі гэту арту. Нарешті. Нарешті її збили, нарешті. Давай! Сука, ён яшчэ і трапляе. Перенабивание не хапае хуткасці. Каб 2 отдать, правда? Вас же тут двое, ну спуститесь вы. Ну хоть трошечки. Бля, что с правого боку у нас гуляли ёлопы некие, что с левого боку и на так само. А там Шапатак, а там Лорейн и Бизонте, и что, и усё? Треба ніяк по червоній лінії їхати. Але ж мяне тут зауважаць, асабліва вось гэты вось чалавек. Разумееце? Як я спадзяюся, што мяне ніхто тут не ўбачыць. Ведаеце, хлопцы, а вас убачыць. Чаму? Таму, што вы гуляць не ўмееце. Так, а дзе можа быць Шапатак? Няўжо? Няўжо. Так. Так, чакай, 11. 11-8, але я нікого тут не бачу в мазаху їх, правда? Так, і... Бурасик переехал. Але куди? Ось гэта пытанне веку. Пытанне стагоддзя. Ён промазал. Ой, бляха-муха. Як добра, што ён промазал. Як добра, што ён промазал. Так. Ага, Бурасик вырашыў кінуць сваіх ПТшак. Ну добра. А я ўсё турбаваўся аб тым, што ён зараз мяне тут законтрыць, а ён вырашыў, што не. Так, дзе ж Райнметр? Бурсик. Дзе Баршчэўскі, ну? Воу, тишей, что ты?
Так, лепей ехаць акурат на яго. Вось ён. Баршчэўскі. Ён мяне бачыць, і я яго бачу. Так, бурасіка зараз трэба неяк кантрыць, лавіць і гэтак далей. Ён 2 набоі свае адкідаў, але ён перазарадзіцца, пакуль я свае наб'ю. Таму трэба, каб УД стаяў. О, арта трапіла. Добра. Трэба, каб УД стаяў. А мы будзем сваю працу рабіць. Калі што, ён мяне, конечно, забярэ. Правда? З 2 набояў там. Ну, але мы павінны яго таксама з барабану забіраць свайго. А вось і ты, мой сябра. Ну, няблага, адзінае толькі не разумею, на што ён кідаў сваіх ПТ-шак. Калі б я на яго месцы был, я бы іх все ж таки прикрываў. Бум. Ой, блядь. Халера, вось гэта выйшла добра. Як ён мяне не забраў, я і не ведаю. Тараном. 341. Хіба што мне пашанцавала. Нармалёва так. І тут паскоч, правда? Так, поехали яшчэ разок. О, можа быць добра. Ай, бля, не. На штурме не. Штурм гэта нядобра. Ёсць адна пазіцыя. Але вось не ведаю, ці спрацуе яна. Паспрабуем. Я гэтую пазіцыю, калі што, даведаўся на выходных. Там стаяла Е25 супраціўнікаў. І так няблага яна стаяла. Бок наша СТ ці ЦТ яны ўвогуле не маглі дыхаць на гэтым фланзе. З-за таго, што яна насвечвала нармалёва так. Так, толькі пусці мяне. Ну, амаль што пусціў. Ну, на гэтым фланзе толькі стандарт. ВЗ ёсць, Т-25 ёсць. А вось і ЛТшка іхняя. Нічога. Мы неяк сабе дамо рады. Ну што? Так, чакай. Я нешта прапусціў, там жа ехаў стандарт на гэтую пазіцыю, ці не? Хлопцы, падтрымайце, калі ласачка.
Неблаго было б, как бы все ж таки трапляли, а то вони як в одну позицію стали. Так, 662, ну гэта мне павінна пашанцаваць, каб я яго з барабану то забраў. Угу. Ой, блядь, руки трясутся. 3:0 называется. Эффективность. Ну, о, добре, все. Дякую, що не дали мені. Ой, у кривду, так би мовити. Так, што яшчэ гэта бой павінен быць. Яшчэ 8 хвілін пафармім і пераходзім да Е75 і Е50. На жаль, ён мяне забраў. Собака. Яшчэ з сабой возіць барабан фугасаў, разумееце? Гэта вось на такі выпадак. Толькі супраць елкі ён будзе працаваць. Ой, девяткі. Трэба ехаць сюды. Спадзявацца на тое, што па-першае будзе залятаць, і на тое, што супраціўнікі будуць падстаўляцца. Млеха, куды ты? Млеха. Сюды. На кой хуй ён гэта робіць? Хто мне распавядзе, а? Ну даў ты свет, і што, без цябе б там не засвяціўся б ніхто. О, яке кончаны. Так, цент 5-1. Цент 5-1 поехал, ЦСК поехала, и на этом все. И что сеттер, что млеха. Я не навпро... О, блядь, зашибись просто. Ну что за свет будет, не? Може залятає, може і ні. Хто ж його веде, правда? Ага, там они на укут уже забились все. Я про супротивников, коли что. Ой, так что... Хіба что будет по млесі. Могу сюда кидать? Могу. Ой-ой-ой-ой-ой, света нема. ЦСКА такая, ну там... Блять. Никто не помер, треба ехать помирать. Давай, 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 высовывайся. Угу. Чи буде бачно? Не буде бачно.
Давайте, худшей. Там КВ-3. КВ-3 в них гуляє. У хмизах. І он другий раз трапляє просто нечто невероятное. Центуріон поїхав за артою. Такое собі рішення, щиро кажучи. Можна по йому світ дати, а? Сеттер. Цей сеттер стоїть добре, тільки що і той не світиться. Так, нарешті по йому трапили. Ну, нехто ще додасть чи ні? Бля, 419, хто? Где КВ-3? Где? Гэтая собака. Дякую Богу, трапив. Я уже решил, что не траплю. Як так адбылося? Да хуй яго ведае, як так адбылося і чаму я застаўся адзін. $13.90 мяне, конечно, тут заваліць, нават не заўважыць. Сука, два долбоёбы, што сеттер, што, бля, гэты центурыён.
Нема слова, бля. Сетер став, хмизи стояв, бля, позирав тільки. Покуль не подох. Ладно. Похер на гэтае говно. Будем сподіватися, тут буде лепше. На Е75. Так, Утопія. Ну Утопія, здесь супер дев'яток усіх. Добре. А, єдине, тільки респ. Не той. Так. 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 Станем за гэтую церкву. Уже фаза контрить тут. Ну так, едзе двое. Фаза, конвей. Нормалёва свет нехта дал. Блять. 304, блять, говно. 304. И у этого говна так само альфа полетел на 780. Давай, высовывайся, ну. Блять. Полетела, дык полетела. Зашибись, ты, конечно, подставил свою полуармату. Что? Дяку Богу, не трапіў яшчэ на 300, а? Нам трэба базу ратаваць. Чотири, 3.
Не подставляется. Brace yourself. I can see the end inside. Потім перейти треба на їх буде. 4, 3, 2. Hardwired. Постой, подумай над своими поводинами. Угу. Так, ЦС-ку кто-нибудь контрит стене? ВЗ нарешті доїхала. Ну. Мне подається, шарфутер буде зараз у спину виходить. Ну, насамрэч, спрабаваць виходить. А уже як атрымаецца його халера ведае. Так і ёсць. Так і ёсць. Амаль што атрымалася. Поглядим, что тут будет у нас. Тайпчик. Блять, ВЗХ. ВЗХ это просто фейспалм. Так, 50-120. И там тайп 4 у нас едзе чамусьці не глядзіць. Ой, чалавеча. Ой, чалавеча. Не глядзіць. Ха-ха, малайчына. Пытанняў няма. Пытанняў няма да тайпа. Што, дзед, выйграў? Выйграў. Бач, выйгралі. Перамаглі ўсіх. Адзіна толькі дастаткова мала. 2500. 3500, прабач. Так, што ў нас яшчэ па часе? 12:43, яшчэ 2 баі. Ну, што ў гэты чацвер у нас не будзе нічога? Адмяняеш? Ці наадварот? Десяточки. Десяточки. Викас, ФВ, Фош. 110. Е3. Ну, ничто. Поедем в центр. Тем более, что это штурм. Ой, не штурм, пробачьте. Сустрэчны бой. Перенести на середу.
На новым месцы першы працоўны дзень. Вось яно што. Дык давай зробім такім чынам. А мы лепш Евротрак сімулятор адменім заўтра. Вось. Я таму што лічу, што можам пагуляць у гэтай, скончыць гісторыю Nobody Wants to Die. То бок заўтра мы SnowRunner бегаем, а ў чацвер я ўжо зраблю Nobody Wants to Die. Лічу, што гэта будзе проста выдатна. Заябомба. Я таксама лічу так. Значыцца, заўтра гуляем у SnowRunner, а ў чацвер... Серада танкі, чацвер Nobody Wants to Die, пятніца зноўку танкі. Ну. Чалавек, ну падстаўся. Леопард, ты что робишь? На что ты так? А у нас ніхто штаны не поехал. Ёб твою мать. У нас ніхто штаны не поехал. У нас вось тут нема нікога. Вашу ж дывізію. Як гуляць? Пасталі паглядзі. Кобра. СТРВ. Усе на свеце. І ніхто, і нічога, і нікому, і ніяк. З'ехал. Сцикло. Ты десятка, я девятка. Иди сюда. Ух, 30-й як отлетел. Як якосно ему накидали наши ПТшки. Так. Прожать, это где? Вось он ты. Я акурат у гэты момант откатывался. Вы разумеете, як мне не пашанцавала? Дуду з базы яму. Так. Передали прывітанне. А что такое? А что такое? Что здарылася? Пакуль ты перезараджаешься, я пойду твоего сябра на прожеце яшчэ раз паспрабую збіць. На жаль, из-за того, что у нас нікога нема на штанах, мне прыйдзецца вось так вот воскацца вось у гэтых низах. Упс. А ты не ведаў, что у тебя такая броня там? А я ведаў. Ой, фугасом. Ратавальнік. Просто выратаваў усіх. Калі што, яго яшчэ павінен быць набой. А вось тут фошык. Добра. Гэта добра. Калі што, на жаль. Ты што робіш, сука? Пидор, блядь, ёбаный рот, блядь. С такими поплечниками ворогов не треба. Вы разумеете, что этот ёлуп меня только что подставил на 600 хп? Просто так. Просто так, блядь, взял, выставил меня. Сука. Просто, блядь, я в ахуе. Я в ахуе. Як зовут гэтага членасоса? На Alt трэба націснуць, не. Это пиздец, конечно. Блять, трэба паглядзець, што там робіцца з нашым гэтым.
О боже, мне яшчэ і топ набой. Топ настроил. Ці вось гэты ён? Ці хто гэта быў? Дасягненне 4... О, блядь. Страшно глядзець, 4500. А гэты яшчэ хто? Боже. Боже ж мой. Не. Лепш такое не чапаць, слухайце. Я ж потым руки не адмыю. Як можна гуляць на 3000 гэтых ачкоў варгеймінгаўскіх? Да, мінулы бой. А, слухайте, мы ў топе. Мы ў топе супраць восьмёрак. Ай-яй-яй. Поехали на фланг цяжыкаў. Паспрабуем там усё ж таки накидаць. Што супраць мяне выставляецца? Лёва. СМ. Добра, слухайце, гэта вельмі добра. Ох, як ты просто проехался тут, а? Так. Так, у их никто не светит тут, добро. А там мы спокойно проезжаем. Цена только две арты, и, конечно, сапсуют мне настрой. Бо заябуть просто-напросто. Але тое, што ТС-54 ён заязджае ў гару, гэта азначае, што у іх тут не шмат танкаў. Ось так, так. ІС-6 робіць добрую справу. Просто, бляха, падставіўся пад усіх. ІС-М. Так, шосты ІС. Эй, ну як? Ты что, сдурнела, гульня? Халера вас бери, бляха. Шельфа не вылетае. Добирай его. Атаковать будешь, не? Ты будешь просто узираться удалечень. Рикошет. Ну, нічого не зробиш, коли рикошет, то гэта рикошет. Так. Нашим сраку порвали на левом фланзе. Семлик. Вы поглядите на это только. Шосты зауважить кого-нибудь? Не. И до побачення. Там может быть шапатак или что?
ты, блядь, серьезно, ну? Блядь, 280, ну. А и Сэм, коли что, еще живы. 480, и знову альфа не полетела. Колькі раз альфа вылетела, то хоть у гэтым баі? «575 раз, 622 2, 543. 3 рази. Краті 50%. Баланс. Баланс. Так, ну что, пошний бой? Блять, и тут еще утопия. Бредота нейкая. С таким вынником утопи быть. Так, ось эту мапу я не люблю на тяжких танках. Ой, як не люблю. Ой, курва. Ладно, поехали. Под бункер станем недзе. Може атрымаецца нешта. Пробач, пробач, пробач. Так. Калі б у мяне было б броні, хоць с ракай жуй, то можна было б, канешне, ехаць сюдою. Але. Е-75 гэта трошки не пра гэта. У яго толькі ў галаве ёсць нешта. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто гэта нас тут чакае? І арта чакае нас яшчэ. Прыемненька. Сука, ненавиджу мапу. Просто, бля. Для цяжика самая горшая мапа, на мой погляд. Давай сюди. Ззаду ніхто не прикриває. Що я роблю? Халера поведе. Ой. Оп. Як справи? Ой, упал. Ты что, за мною едешь? Ты что, бурачок? Глядите, кто там вышел. Не, на жаль, на MX-4 ён прайграе Е-75. Давайте, хлопцы, дапамажыце яго тут пакрыўдзіць трошки. Оп, дзякуй, арта.
Просто моё ж. Ты что тут забылся у меня усрацца? А цікаво, як гриль пробіў, няўжо такі ўжо кут быў? Собака. Угу, каб яшчэ паляцела. Было б няблага, а так... Ты что, блядь, не светишься? Стоишь в чистом поле. Сука. Просто, блядь. Ёбаный рот твоего коня. Стоите в поле, не светится. Вот это маскировка. Няўжо маск-сети были. А? Якія ставки на гэта, што ён пад маск-сеткай стаяў там? Так, десяточки, десяточки, десяточки. Поедем до тяжиков. Дискорд? Не глядзеў яшчэ. Ну, пасля страву зайду. Блять, мусорка. Кто прилепил мусорку до кута дому, а? Так. Калте нема зновку. Зновку ніяких халте. Так, куди ж тут поджаться, подціснуть їх, а? Гэтыя двое едуць там злева. Это означает, что мне нема чаго ехать там. По факту. С фазой погуляю. Видите, что? Ось тут по центру. Ой, блядь, ты погляди, а? Что я пропускаю? Ёлуб дурны. Нормалёво, хлопцы заехали. Потом такие, не поеду. Так, Паттон нешта там робіць, мне падаецца вельмі цікавае. Давайте дапаможам яму. Ну-ка, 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 ну-ка. Выходить будешь? Не будем. Кто посмел? Сука, 1100. Просто, бля. Паскуда. Приехала, бляха, стала у кмызах. І дочекалася свого шансу. Куди?
яка йому разниця, блядь, він просто кинув з вертухи і все на гэта. Охуенные два боя последние, просто нема слова. Не, хлопець. Мені хлопець уже. Як кажуть, дякую великий за прогляд. Давайте яшчэ. Крацей, по планах давайте пробежимся хутенько. На гэтым тыдні у нас будзе 3 разы танки. Середа, понедельник, пятница. У четвер будзе у нас Nobody Wants to Die, а завтра у нас будзе SnowRunner разом з ВРВ. Вось. Таму запрашаю усіх на наступныя стрымы. За сённяшні стрым усім, хто далучыўся і паставіў падабайку, вялікае дзякуй, хто падпішацца, абняў, прыпадняў, пакруціў на месца паставіў, як заўсёды. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, і няхай панядзелак у вас будзе вельмі добрым днём, таму што сёння панядзелак. Мы яго толькі пачынаем, гэта працоўны тыдзень. Няхай вам шчасціць. Да пабачэння.